Чым скончыўся бунт вязняў беларускай калоніі, якія трывожныя падзеі адбываюцца ў мінскім аэрапорце, а таксама што вядома пра новую маштабную крыміналку і дзясяткі затрыманых. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларускія сілавікі паведамілі пра раскрыццё новай маштабнай карупцыйнай справы, па якой затрымалі ажно 44 чалавекі. Гэта службовыя асобы беларускіх прадпрыемстваў абсалютна розных галін, як аграпрамысловага і паліўна-энергетычнага комплексаў, так і з будаўніцтва, транспарту і адукацыі. Усе затрыманыя гадамі атрымлівалі хабары ад удзельнікаў тэндараў у абмен на гарантаванае прасоўванне іх камерцыйных інтарэсаў. То бок, за адкаты яны забяспечвалі выбар патрэбных арганізацый у якасці пастаўшчыкоў. Агульная сума хабару перавысіла 750 тысяч беларускіх рублёў. Ну а арганізатарам схемы выступіў нейкі бізнесмен і заснавальнік шэрагу камерцыйных арганізацый. Паводле сілавікоў, ён распрацаваў механізм размеркавання незаконных выплат і нават вывеў спецыяльную формулу сумы хабару, а перадаваць грошы яму дапамагалі падначаленыя, якія адказвалі за падбор партнёраў і ўзаемадзеянне са службовымі асобамі. Падчас ператрусу ў офісе аператыўнікі канфіскавалі дакументы чорнай бухгалтэрыі, у якіх змяшчаліся звесткі пра сумы здзелак і выплачаных адкатаў. У выніку ў дачыненні да 44 фігурантаў ва ўзросце ад 31 і да 65 гадоў заведзена 45 крымінальных спраў за карупцыю. Прычым, як адзначаюць сілавікі, многія фігуранты былі затрыманыя непасрэдна падчас перадачы грошай. Трывожныя навіны прыйшлі з мінскага аэрапорта. Самалёты расійскай авіякампаніі «Аэрафлот», якія прызямляліся ў Беларусі ў апошнія месяцы, здзейснілі некалькі пасадак з грубымі парушэннямі правілаў бяспекі, якія маглі прывесці да катастрофы. Гаворка ідзе пра так званыя нестабільныя заходы, калі параметры самалёта не адпавядаюць норме. У такой сітуацыі паветранае судна не выведзена на патрэбную траекторыю ці не адпавядае устаноўленым параметрам. Напрыклад, хуткасць, вышыня, курс ці канфігурацыя самалёта не знаходзіцца ў стабільных межах. У такой сітуацыі правілы загадваюць пілоту спыніць заход і сысці на другі круг. Але ж расійскія пілоты проста працягвалі прызямленне, нягледзячы на ўсю небяспеку. Пра гэта парталу «Зеркала» распавёў былы пілот першага класа авіякампаніі «Аэрафлот» і вядомы авіяцыйны эксперт Андрэй Літвінаў, які ў сваю чаргу атрымаў гэтую інфармацыю ад сваіх крыніц у авіякампаніі. Прычым, паводле Літвінава, беларускія авіяцыйныя ўлады могуць і не ведаць пра гэтыя выпадкі, бо фармальна здарэння не было, а доступ да расшыфровак палётных звестак ёсць толькі ў авіякампаніі. Прычынай жа падобных інцыдэнтаў, на думку Літвінава, з'яўляюцца сістэмныя праблемы ў аэрафлоце, звязаныя з нізкай якасцю падрыхтоўкі пілотаў і некампетэнтным кіраўніцтвам. Асобна эксперт падкрэсліў, што цяпер агучвае гэтую тэму, каб падобны бардак спынілі, пакуль не дайшло да бяды. За выхадныя адбыўся цэлы шэраг трагедый з удзелам нашых суайчыннікаў. Так, для вялікай кампаніі беларускіх турыстаў паездка на адпачынак у грузінскі Батумі скончылася бядой. У мікрааўтобус урэзаўся легкавік, які ехаў з вялікай хуткасцю. Ад удару бусік перакуліўся, і людзі з яго літаральна выляталі. У выніку двое беларускіх турыстаў загінулі, і яшчэ 7 атрымалі траўмы. Беларуская амбасада паведаміла, што падтрымлівае сувязь з пацярпелымі і іх сваякамі, а консул асабіста знаходзіцца ў Батумі і каардынуе ўзаемадзеянне сем'ямі загінулых. Акрамя таго, беларускае міністэрства замежных спраў абяцае дапамогу па пытаннях лячэння, афармлення дакументаў і падрыхтоўкі да рэпатрыяцыі целаў загінулых у Беларусь. А ў Мінску загінуў кіроўца грамадскага транспарту, якога па злой іроніі лёсу задавіў ягоны жа аўтобус. 60-гадовы мужчына праз няспраўнасць свайго аўтобуса МАЗ спыніўся і паспрабаваў самастойна выправіць праблему, але выйшаўшы з кабіны, кіроўца не выключыў рухавік і перадачу і не ўключыў стаяначны тормаз, пра што аўтобус пачаў рухацца і наехаў на кіроўцу. Ад траўмаў мужчына сканаў на месцы. А ў Лагойску адразу некалькі мясцовых жыхароў памерлі пасля вялікага застолля. Агулам выпівала кампанія з 9 чалавек, але пазней 4 з іх адчулі сябе кепска. У выніку ў доме знайшлі нежывыя целы 2 жанчын і яшчэ аднаго мужчыны, а аднаго пацярпелага 54-гадовага мужа адной з загінулых экстрана шпіталізавалі ў рэанімацыю з прыкметамі вострага атручэння. Цяпер ва ўсіх абставінах гэтай гісторыі спрабуюць разабрацца эксперты і следчыя.
Былы палітвязень і блогер Ігар Лосік, які адбываў тэрмін у наваполацкай калоніі, расказаў пра бунт, які адбыўся там у верасні 2025 года. Але для пачатку трэба разумець кантэкст жыцця людзей за кратамі. У калоніях ёсць некалькі тыпаў зняволеных. Гэта так званыя блатныя, актывісты, мужыкі і нізкі статус. Блатных, то бок людзей, якія жывуць па крымінальных паняццях, у беларускіх калоніях амаль не засталося. Актывісты – гэта зняволеныя, якія супрацоўнічаюць з адміністрацыяй калоніі за розныя плюшкі. Мужыкі – гэта звычайныя вязні, а вось нізкі статус значыць, што з такім вязнем нельга мець ніякіх спраў, нельга нічога браць з яго рук, ды і ўвогуле да яго дакранацца. Зняволеным у нізкім статусе нават не можна сядзець за адным сталом з іншымі зэкамі, прычым трапляюць у такі статус па-рознаму. Часам за злачынствы на сексуальнай глебе альбо за не тую арыентацыю, альбо нават за сур'ёзныя памылкі ў паводзінах унутры калоніі. Але нярэдка палітычных у нізкі статус пераводзіць сама адміністрацыя. Для гэтага вязня прымушаюць, напрыклад, вымыць туалет, бо гэта для звычайнага вязня табу, і такой працай займаюцца толькі так званыя апушчаныя. А калі чалавек адмаўляецца, то яму пагражаюць новым судом і новым тэрмінам у дадатак да ўжо існуючага. Дык вось, калонія ў Наваполацку была вельмі спецыфічным месцам, асабліва пры былым начальніку Андрэю Пальчыку. Як згадвае Лосік, кожную раніцу ў штабе калоніі стаяла чарга з даносчыкаў, якія дзяліліся з аперамі, чуткамі і скаргамі як на палітычных зняволеных, так і на ўсіх астатніх. Пальчык даўно выбудаваў сваю сістэму працы з такімі актывістамі, і пры ім усё працавала як гадзіннік. Але ж праз бесчалавечнасць гэтага начальніка знялі з пасады, і можна сказаць, што саслалі кіраваць арышным домам на 5 камер у віцебскім СІЗА. Ну а новы начальнік калоніі па прозвішчы Машадзіў пачаў перарабляць гэтую сістэму са стукачоў і актывістаў пад сябе. У выніку і так напружаныя адносіны паміж актывістамі і звычайнымі сядзельцамі пачалі накаляцца яшчэ больш, і ў восені 2025 года адбыўся выбух. Тады аднаго з самых ненавісных актывістаў аблілі мачой, што азначала аўтаматычны яго перавод у нізкі статус. Але адміністрацыя калоніі нічога не зрабіла, і ў нізкі статус яго не вызначылі, бо гэта быў свой актывіст, і на яго былі зусім іншыя планы. У выніку гэта і паслужыла трыгерам. У сталовай калоніі пачалася буча, і зняволеныя пачалі крычаць, што не будуць сядзець з тым вязнем за адным сталом і нават адмаўляліся ад ежы. Тады актывіста спачатку паклалі ў санчастку, а пасля і ўвогуле вывезлі з калоніі. Але зэкі ўжо завяліся і пачалі выстаўляць патрабаванні датычна ўсіх астатніх актывістаў, бо тыя ўжо моцна ўсіх дасталі. Дайшло нават да таго, што вязні дамовіліся паміж сабою і ў адзін час выйшлі ў лакальныя ўчасткі і пабілі многіх актывістаў. Таксама ў атрадах паразбівалі тэлевізары і нібыта разбілі нават некалькі відэакамер. У выніку бунт сцішылі, але ў калонію прыехала вялікая камісія з дэпартамента выканання пакаранняў. Яны заходзілі ў кожную камеру ШІЗА, чаго, як адзначае Лосік, раней ніколі не было. А з некаторымі ўдзельнікамі паўстання прадстаўнікі камісіі гаварылі да 6 гадзін і цікавіліся, чым цяпер жыве лагер і што за бздура там адбываецца. Пасля прыезду камісіі ў ШІЗА ўпершыню зачынілі вокны, якія былі адкрытыя зімой і летам заўсёды, каб у камеры было пастаянна холадна і людзі з'язджалі з глузду. Але ж акрамя той камісіі у калонію прыехалі і амапаўцы. Яны забралі ўсіх самых актыўных удзельнікаў бунту і развезлі іх па іншых зонах. Гэтым вязням пасля далі па 3 гады турэмнага рэжыму, а таму, каго прызналі важаком, дакінулі тэрмін за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Таксама намеснік начальніка Наваполацкай калоніі па рэжымна-аператыўнай працы Журко быў пераведзены на службу ў новае мінскае СІЗА у Калядзічах. Апошнім часам нашу краіну наведвае ўсё больш гасцей з Расіі, і адпаведна ўзнікае ўсё больш скандальнай гісторыі з іх удзелам. Так, напрыклад, расіянка на ленд-крузеры пабілася з аршанскімі даішнікамі і папалохала іх сваім мужам-пракурорам. Жанчына абяцала, што ў міліцыянераў будуць праблемы, і яны больш не будуць працаваць. Але ў выніку з праблемамі сутыкнулася сама скандалістка. Справа ў тым, што жанчына ледзь не збіла чалавека на пешаходным пераходзе пад Оршай. Экіпаж
страж мясцовай даі, які ехаў следам, адразу ж спыніў машыну парушальніцы. Спачатку расіянка адмовілася выходзіць са свайго аўто і ісці ў службовае для афармлення пратакола. А таксама жанчына папярэдзіла беларускіх інспектараў, што яе муж працуе ў пракуратуры і паабяцала даішнікам вялікія праблемы. Калі міліцыянеры паспрабавалі выцягнуць кіроўцу з яе машыны, то жанчына пачала супраціўляцца і тройчы ударыла аднаго з інспектараў. У выніку парушальніцу ўсё ж даставілі ў аршанскі аддзел міліцыі, дзе на яе аформілі пратаколы за непадпарадкаванне і абразу супрацоўнікаў міліцыі. Алкатэстар паказаў, што яна была цвярозай, і падобна, што пасля жанчыну адпусцілі, хоць у выніку на яе і завялі крыміналку за гвалт у дачыненні да супрацоўніка міліцыі. Але падазраваная паспела вярнуцца дадому ў Расію, што і выратавала яе ад беларускай турмы, бо расіян не выдаюць для суда ў іншыя краіны. Таму судзілі агрэсіўную кіроўцу на яе радзіме, куды перадалі ўсе матэрыялы справы. І калі б у Беларусі за збіццё даішніка жанчына магла падтрымаць і калонію, то ў Расіі яна атрымала толькі штраф памерам прыкладна ў $450. Ну а іншаму расіяніну на дарагім пазадорожніку невядомыя пашкодзілі аўто. Прычым героем гэтай гісторыі аказаўся амаль анекдатычны персанаж. Гэта расіянін, які яшчэ з 90-х гадоў жыве ў Германіі і ездзіць на нямецкіх нумарах. Але ж яго BMW пры гэтым абклееныя расійскімі сцягамі і праваслаўнымі крыжамі з усіх бакоў. Цяпер, пабываўшы на гістарычнай радзіме, мужчына вяртаўся назад у Еўропу, але з прыпынкам у Мінску. І тут яму папсавалі дарагое аўто, ды паламалі люстэрка задняга віду з боку кіроўцы. Хто і чаму гэта зрабіў, невядома, але сам пацярпелы чамусьці ўпэўнены, што яго машыну абстралялі з траўматычнай зброі. Таксама мужчына мяркуе, што гэта адбылося, бо беларусам не спадабаліся сімвалы рускага свету на яго машыне. Загнуўся бізнес гульца хакейнай каманды Лукашэнкі, які абяцаў пабудаваць лыжны манеж за вярхоўным судом узамен на ласыя ўчасткі. Прыгожыя планы былога спартсмена Сергея Шыткоўскага і забудоўшчыка Глеба Вайноўскага у выніку скончыліся нічым. Замест таго, каб паспяхова зарабіць на карупцыйна атрыманай зямлі, яны нічога не здолелі пабудаваць і яшчэ нават засталіся вінныя. Як стала вядома нашай Ніве, у сярэдзіне ліпеня з розніцай у 2 дні на банкрутства падаліся дзве вядомыя ў вузкіх колах кампаніі – Інтэхнабуд Інвест і Заслаўль-Буд Інвест. У першай кампаніі непагашаны перад крэдыторамі доўг склаў 74 тысячы беларускіх рублёў, а ў другой ажно $500 000. Але самае цікавае тут гэта галоўныя фігуры тых кампаній. Прадпрымальнік Глеб Вайноўскі ды былы прафесійны хакеіст і да нядаўняга часу гулец каманды Лукашэнкі Сергей Шыткоўскі. І тут трэба патлумачыць адзін момант. У перыяды эканамічных уздымаў, каб атрымаць зямлю пад забудову ў Мінску, самай простой дарогай было падпісаць рашэнне ў Лукашэнкі з дапамогай так званага хода, то бок звярнуўшыся праз блізкага да яго спартсмена і лепш за ўсё хакеіста. Такім чынам гульцы ў хакей станавіліся яшчэ і забудоўшчыкамі, а пасрэдныя бізнесмены з дапамогай падобных хадакоў вырасталі ў буйных сталічных дэвелапераў. Прычым нярэдка для праварочвання падобнай схемы нават не патрабаваўся вялікі стартавы капітал, бо па сутнасці будаўніцтва фінансавалі дольшчыкі, якія неслі свае ці банкаўскія грошы яшчэ на этапе катлавана. У прынцыпе, саюз Шыткоўскага і Вайноўскага цалкам адпавядае такой катэгарызацыі. І ў 2018 годзе яны ўгаварылі Лукашэнку выдаць ім некалькі ўчасткаў пад забудову ў сталіцы, а ў якасці платы за шчодрасць гэтыя двое павінны былі пабудаваць лыжны манеж за будынкам Вярхоўнага суда на вуліцы Арлоўскай. Але ж гэтага так і не здарылася. Пляцоўку за судом толькі абнеслі плотам, падагналі пару экскаватараў і для выгляду вырылі троху ям. На гэтым усё і скончылася. Бо фінансаваць будаўніцтва бізнесмены збіраліся ў большай ступені з грошай дольшчыкаў. У 2019 годзе цана квадратнага метру ў Мінску стартавала ад $900 на этапе катлавана, і з тых 115 тысяч квадратных метраў, якія задумалі забудаваць Шыткоўскі з Вайноўскім, грошай хапіла б на некалькі лыжных манежаў. Але па відавочных сацыяльна-палітычных прычынах, на момант, калі была гатовая дакументацыя, правярнуць схему так, як яна працавала да 2020 года, не атрымалася. Узнікла патавая сітуацыя, якая развязалася даволі непрыемным для гэтай парачкі чынам. Участак за Вярхоўным судом забралі ўлады. Участак пад забудову на вуліцы Чыгуначнай, як можна меркаваць, таксама адабраны. Замест анансаванага ЖК «Белыя сады» там з'явіцца казахстанскі квартал, якім займаецца ўжо зусім іншы забудоўшчык. Ну а Шыткоўскі ў выніку застаўся без доступу да цела, бо цяпер яго імя знікла з ростара зборнай Лукашэнкі па хакеі.
Беларускасць Беразіна здзівіла работнікаў ЗАГСа незвычайнай просьбай. Жанчына захацела атрымаць патроенае прозвішча, прычым падвоенае ў яе ўжо было. Яно складалася з дзявочага прозвішча самой жанчыны і прозвішча яе былога мужа. Цяпер жа яна сабралася ўступаць у новы шлюб і, адпаведна, захацела дадаць да сваіх двух прозвішчаў і трэцяе, якое належыць яе жаніху. Але жанчыне катэгарычна адмовілі, бо па беларускіх законах злучэнне больш чым двух прозвішчаў не допускается. Вось такие навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.